Вас. З вами Віталь Станішэўскі. Гэтую тэму я назову так: 4 вымярэнні мовы. Давайте падрабязней. Што за 4 вымярэнні? Па-першае, пачнём з таго, што ў Беларусі большасць жыхароў Беларусі гэта беларусы па нацыянальнасці. І адпаведна большасць называе беларускую мову роднай мовай. Тым не менш, стаўленне да беларускай мовы неадназначнае ва ўсіх. Яно розніцца і яно выяўляецца ў зусім розных паводзінах. Большасць тых, хто сказаў, што іх родная мова беларуская, чамусьці размаўляюць на рускай мове. Вядома, ёсць і тыя, якія, зыходзячы з таго, што іх родная мова беларуская, яны гавораць па-беларуску. І яны аргументуюць, гаворачы з першымі, што раз мы беларусы і наша мова родная беларуская, то адпаведна на ёй трэба і гаварыць. Чаму ж гэта не для ўсіх відавочна? І чаму гэта даводзіцца даказваць? І калі мы разбіраемся, то ўбачым, што існуе некалькі груп, для якіх беларуская мова мае рознае месца ў іх жыцці. І адпаведна яны глядзяць на беларускую мову гэтаксама, як і на рускую, кожны са сваёй пазіцыі. Атрымліваюцца такія, як я сказаў, 4 асноўныя пазіцыі альбо 4 вымярэнні. Давайте пачнем з таго, што значыць родная мова ў прынцыпе, што яна, як правіла, значыць, у большасці значэнняў значыць. Родная мова – гэта мова, на якой чалавек выхоўваўся, якая была яго першая мова, тая мова, на якой яго вучылі гаварыць, і, адпаведна, тая мова, на якой ён думае. Думаць на пэўнай мове – гэта такое спрошчанае бытавое значэнне. Угле людзі думаюць паняццямі і нават вобразамі, але тым не менш ёсць пэўная прывязка між думкамі і той мовай, якой карыстаецца чалавек. І, адпаведна, першая мова, якую ён вывучыў, засвоіў дакладней, з ёю і звязваюцца гэтыя думкі. І ён як бы думае на ёй, як бы прагаворвае ўнутры сам сабе. У лінгвістыцы гэта вядома. Але яшчэ родная мова – гэта родная мова твайго народу. Этнічная мова, як яшчэ кажуць. Гэта значыць, нават калі ты альбо твой калектыў не гаворыць на гэтай мове, але ты ведаеш, што твайму народу уласцівая пэўная мова, адпаведна, аднайменная яго мова, беларусы, беларуская мова, то ты разумееш, што гэта твая родная мова. І па сутнасці ў нейкі момант сталася так, што большасць беларусаў не гаварыла, не засвойвала з дзяцінства беларускую мову, але называла яе роднай. Адпаведна, частка з іх палічыла гэта нелагічным і вырашыла вяртаць ва ўжытак, пачынаць гаварыць на беларускай мове, каб яна была роднаю ва ўсіх сэнсах слова. Тым не менш, поўнага разумення няма. І таму якраз і хацелася б асвятліць гэты момант, гэтую сітуацыю шматбакова, з усіх бакоў. Адпаведна, зайсці ва ўсе гэтыя 4 пазіцыі. Калі людзі вяртаюцца да беларускай мовы, пачынаюць на ёй гаварыць, да гэтага яны гаварылі па-руску, то яны як бы зыходзяць з таго, што ўсё навокал рускамоўнае, і мы пачынаем з нуля, і мы мусім вывучаць яе на аснове рускай, значыць, перакладаць, як па картках узетых, са слова на рускай, насупраць яго слова на беларускай, пераклады рабіць і да таго падобнае. Больш таго, як бы замацоўваецца такое ўяўленне, што так і было. Па праўдзе не, так не было. Па праўдзе былі часы, калі людзі ўвогуле рускай не ведалі. І ў іх была толькі беларуская. І якраз таму яны і назвалі беларускую роднай. Бо яна была іх першая,
і на ёй яны вучыліся гаварыць. І калі яны ўсвядомілі, што гэта, уласна кажучы, іх мова, а вось гэта той, што паны ці жандары гавораць па іншай мове, гэта чужая мова, а не тое, што ў нас дыялект, у іх правільна. Вось тады і пачалося гэта самаўсведамленне, самасцвярджэнне, што ў нас свая мова, і яна родная. І калі вы бачыце, што піша Багушевіч у прадмове да дудкі беларускай, там гэта канкрэтна апісана. Тое ж самае апавядаецца ў вершы Купалы «Сын і маці». Яна яму апавядае, што вось суседзі твои гавораць па-беларуску, я з табой гавару, твая бабуля, у полі пяюць працаўнікі. Гэта проста натуральная мова і сродак зносін людзей, сярод якіх ты жывеш. Яны яе не вывучалі па кніжках, проста гаварылі ўвесь час і гаварылі. І перадавалі з вусна ў вусна праз пакаленне. Гэта ёсць такая гісторыя, што прыязджае турыст, нейкі новы рускі ў Францыю і бачыць, што дзіця размаўляе па-французску маленька і захапляецца. Такое малое ўжо па-французску гаворыць. Вось бачыце, абсурдна, тым не менш. Не менш абсурдна лічыць, што беларусы ўвесь час вывучалі беларускую мову. Не, якраз таму, што яны ад пачатку яе не вывучалі, а проста гаварылі. Яна і была іх роднай. І калі мы бачым у вершах паэтаў, іншых ужо пазнейшых, як яны пяюць хваласпевы мове лугоў і палёў, як яны апісваюць прыгожыя назвы ўсяго, з'яў прыроды, якія яны чулі ад сваіх родных людзей, суродзічаў, то гэта яны не фантазіруюць, яны проста апісваюць так, як гэта называлася ў іх, так, як гэта гучала. Яны гэта не вычыталі з кніжак. І калі гэтыя людзі, якія ад пачатку размаўлялі на гэтай мове, пішуць свае заклікі захоўваць і не пераходзіць на іншую, то яны, вядома, апісваюць сітуацыю, калі вакол ёсць іншая мова. Яны суседзяць. Чыста ізаляванай такой монолінгвістычнай сітуацыі вельмі даўно не было ў нас. А цяпер давайте параўнаем з сучаснасцю, калі многія з нас вырасталі у рускамоўным, напрыклад, Мінску, або ў якім іншым горадзе. Вакол нас была спрэс-руская мова, з радыё, з газет, са школ. Мы на ёй вучыліся, спазнавалі прадметы, фізіку, матэматыку, біялогію і гэтак далей. Глядзелі тэлевізары, там тое ж самае, ўсё па-руску. Вакол нас была вось руская мова, суцэльнае такое атачэнне. І пры гэтым нам крышку давалі беларускай мовы. І урокі, з якіх мы чулі, што вось мова лугоў, мова палёў, родных палеткаў, што гэта наша родная, што гэта нават наша матчына. І мы прызвычаіваліся гэта чыста фармальна ці неяк сімвалічна чуць. І хаця па сутнасці для многіх з нас яна не была ў прамым сэнсе матчына і не была мовай лугоў палёў, таму што ніхто там з нашых навакольных, з нашых суседзяў не называў там беларускія рэчы беларускімі словамі, умоўна кажучы. Вось бачылі бусла, казалі аіст. Таму многія з нас успрынялі гэта як тэорыю, як нешта сімвалічнае. І у адных гэта засталося на ўзроўні нейкай фармальнасці непатрэбнай дзяржаўнай, а другія задумаліся, гэта наша родная ўсё ж такі, гэта неяк нелагічна, што мы беларусы, а вось ёсць беларуская мова, ёсць гэтыя творы па-беларуску, ёсць гэта апісанне нашай гісторыі, таго, як мы жылі, як гэта ўсё называлі па-свойму. Значыць, гэта мусіць, гэта належыць нам, і мы мусім жыць беларушчынай, гаварыць па-беларуску, вось так. Але большасць ўсё ж такі застаецца рускамоўнай і застаецца карыстацца рускай мовай, рускай культурай. Чаму? Таму што дзейнічае ўжо іх сацыяльны чыннік. Таму што яны жывуць сваім жыццём, займаюцца сваімі справамі, і руская мова, якая для іх звычная, яна служыць сродкам зносін у іх асяроддзі. Яна звязвае вось гэтае жыццё ў соцыуме. Яны называюць ёю патрэбныя рэчы,
патрэбныя паняцці і перадаюць адно аднаму інфармацыю і гэтак далей. Іх трымае соцыум. Такім чынам, колькі мы ўжо налічылі пазіцый? Пакуль 3. Глядзіце. Тыя першасныя беларусы, якія ад пачатку гаварылі па-беларуску, потым тыя, хто гаворыць па-руску і не пераходзіць, потым тыя, хто ад пачатку гаварыў па-руску, але вырашыў перайсці на беларуску. А што за 4-я група? Што за 4-я пазіцыя? А гэта людзі, якія спачатку гаварылі па-беларуску, а потым перайшлі на рускую. Такія былі. Многія з тых рускамоўных, якія вакол нас, яны ад пачатку, першапачаткова, гаварылі па-беларуску. Гэта іх родная мова, у прамым сэнсе слова. Яны на ёй вучыліся, яны яе засвойвалі з дзяцінства, але потым яны перайшлі на рускую і сталі хаваць беларускую. Гэта тыя, якіх Багушевіч і Купала, і Колас, іншыя папярэджвалі. Не пакідайце ж нашу мову. І яны яе у прамым сэнсе і кінулі, таму што яны яе мелі. А вось тая група, якая ад пачатку па-руску гаварыла, яна нічога не кідала. Яна для іх беларуская мова этнічная. У гэтым сэнсе яна для іх родная. Але ад пачатку яны мелі рускую. Дык які ж быў шлях вось усіх гэтых пазіцый і вымярэнняў? Шлях быў такі. Спачатку былі беларусы, проста беларусы, чая ўласцівасць была гаварыць на сваёй мове, на сваім сродку зносін, на беларускім. І яны маніфеставалі, абвясцілі, што гэта наша родная мова. Яна адпавядае ўсім крытэрыям роднай мовы. Потым, дзесьці ў 30-е гады пачаўся тэрор інтэлігенцыі, рэпрэсіі, была знішчана верхавіна. Потым, пасля вайны, пачалася урбанізацыя, і гэта таксама цяжкі быў перыяд, крытычны. Калі з вёсак беларускіх беларусы пераязджалі ў гарады, там ужо былі узятыя адстаўныя вайскоўцы, адміністрацыя, і яна навязвала свой рускамоўны парадак. Банальна, проста чалавек прыязджае, гаворыць па-беларуску, яму вось этую пагарду ў твар. Што ты размаўляеш на гэтай вясковай мове, па-руску, на деревенскім языке, деревенщина. У чалавека шок, чалавек не разумее, чаму гэта вось ён проста гаворыць, як заўжды гаварыў, а тут яму гразёю абліваюць. Гэта ўздзеянне на падсвядомасць, калі нехта выказвае да цябе пагарду, калі нехта ганіць цябе, прысаромлівае, то міжволі складзецца ўражанне, што ты валодаеш нейкай брыдкай характарыстыкай. І вось гэтыя адстаўнікі, яны рабілі гэта наўмысна і усвядомлена, бо гэта тактыка каланізатара, гэта тактыка акупанта. Паказваць сваю перавагу, сваё дамінаванне. Адпаведна, паказваць плебеям той, што яны ніжэйшыя. І гэта не абмяжоўвалася словамі. Былі і бойкі. Караткевіч нават апісваў, што ў Мінску чалавека забілі за беларускую мову. Таму што вось быў такі уціск каланізатар. І вялікая падступнасць і подласць была ў тым, што гэта рабілі аўтарытэтныя для вяскоўца гарадскія людзі. То бок, калі нехта валодае нейкай вагой, аўтарытэтам і выказвае пагарду, ён, адпаведна, абясцэньвае твае каштоўнасці, тое, што для цябе ўласцівае, і ты схільны ад гэтага адмаўляцца, таму што так зрабіў аўтарытэт. Не заўважылі падмены такой, тое, што гэта не проста горад, гэта чужынец у сваім горадзе. І вось так цэлае пакаленне, адчуваючы гэты сорам і гэтую ганьбу, штучна прышчэпленую, пачалі адмаўляцца ад выкарыстання сваёй сапраўды ва ўсіх сэнсах слова роднай мовы. Ім супрацьпаставілі рускую і беларускую мову і культуру, каб быць прэстыжнымі, паспяховымі, гарадскімі. Яны, адпаведна, выбіралі тое, што вось было такім гарадскім, значыць, рускую культуру, якую ім падказвалі ласкава гэтыя каланізатары. Выбіралі, гэта значыць, не проста схіляліся, дазвалялі сабе, але яшчэ і адмаўляліся ад свайго, ад беларускага. Ставілі крыж на ім, адфільтроўвалі. А далей болей
яны тое ж самае рабілі са сваімі дзецьмі. Яны іх адгароджвалі ад той беларушчыны, за якую пацярпелі самі. Гэтую сітуацыю бачылі многія. Я у тым ліку бачыў, гэта калі, напрыклад, бацькі, мама, тата з дзіцём заходзяць у кнігарню, і дзіця цікавіцца кніжкай на беларускай мове. А мама ці тата адразу асякае яго і кажа: «Гэта кніга па-беларуску, не бяры». І так шмат у чым. Напрыклад, хтосьці кажа: «Пераключы гэтую радыёперадачу, яна па-беларуску». Альбо у Фейсбуку было такое апавяданне. Не апавяданне, гісторыя пераказвалася, што чалавек па тэлефоне размаўляе па-беларуску, а дзіця з бабуляй едзе і кажа: «Вось, па-беларуску гаворыць. А ты казала, што гэта мёртвая мова». І бабуля пачынае адцягваць увагу, пераводзіць тэму і гэтак далей. І потым ужо наступныя пакаленні вырастаюць такімі вось ад пачатку рускамоўнымі. І больш таго, яны вырастаюць у рускамоўным калектыве, рускамоўнай грамадзе. Яны здабываюць соцыум, яны жывуць у ім, і руская мова робіцца сродкам іх зносін. Але пры ўсім пры гэтым, вядома, на дзяржаўным узроўні паказваецца дэкларатыўна, што вось наша агульная родная мова. Пры ўсёй гэтай розніцы між становішчам беларускай мовы ў жыцці людзей працягваюць казаць тое, што казалі нашыя першыя пачынальнікі. Так, чыста, каб паказаць, што ў нас усё нармальна. Мы нікога не дыскрымінуем, нічога не знішчаем. У Багдадзе ўсё спакойна. Адтуль і ўзнікае вось гэтая мешаніна, блытаніна ў галовах людзей. Калі кожны кажа: «Моя родная мова беларуская», але ў кожнага гэта значыць рознае. Вось такія прыблізна 4 часткі, асноўная частка, якія гавораць, што іх родная мова беларуская, але кожны ўкладае ў гэта сваё. Давайте падсумуем. 4 часткі. Першая. Гаварылі па-беларуску ад пачатку і не пераходзілі на іншую. Другая. Гаварылі па-беларуску ад пачатку і перайшлі на рускую. Трэцяя. Гаварылі па-руску спачатку і засталіся пры рускай. Чацвёртая. Гаварылі па-руску ад пачатку і перайшлі на беларускую. Калі кожная частка зразумее і ўбачыць сябе ў гэтай сістэме, у гэтым квадраце, то будзе дыялог лягчэйшы на будучыню. Часта дыялога няма, таму што кожная размаўляе у сваіх катэгорыях, са свайго вымярэння. Напрыклад, рускамоўныя кажуць, што але ж мы рэальна, для нас это сродак зносін. А тыя, хто вывучыў беларускую, але ж гэта наша родная мова, і мы павінны гаварыць на нашай роднай мове. І разумееце, яны паходзяць самі з той глебы, з рускамоўнага субстрата вось гэта. І чамусьці перастаюць разумець тых, з каго яны паходзяць. А гэта важна разумець, таму што людзі жывуць у соцыуме, яны функцыянуюць у соцыуме. Адпаведна, для іх гэта і сродак зносін, і сродак існавання. Каб ім лягчэй было пераходзіць, дакладней вяртацца да беларускай мовы, ім трэба адпаведны альтэрнатыўны соцыум. Дакладней, для аблягчэння пераходу. Вядома, можна гэта зрабіць чыста ідэйна, прасякнуўшыся разуменнем таго, што вось гэта наша родная. Але многія людзі зыходзяць з таго, што вось няма асяроддзя, яны кажуць, няма з кім гаварыць. Яны бачаць адзіночак такіх і не разумеюць: я з табой пагавару. Я хачу не толькі вось так, я хачу занурыцца, заглыбіцца ў цэлае асяроддзе, кантактаваць недзе. Гэта не абавязкова нейкія адгаворкі. Вядома, існуе нейкі багаж такі стыгмаў, гэтых стэрэатыпаў пра беларускую мову, калі людзі проста параўноўваюць яе з той рускай мовай, рускай культурай, у якой былі выхаваны. Не хочацца ім. Але ёсць і тыя, для якіх сапраўды цяжка рабіць гэтае вяртанне, не маючы грамады, не маючы калектыву. І яны мысляць пераходам на нейкую мову у катэгорыях зносін у асяроддзі гэтай мовы. Гэта простыя элементарныя рэчы, таму што, напрыклад, калі людзі кажуць: «Вось лепш вучыць англійскую», то яны ведаюць, што можна будзе, напрыклад, паехаць у Амерыку, і там будзе з кім гаварыць, таму што там на ёй гавораць. Альбо яны пра нямецкую могуць тое ж сказаць, пра польскую. Калі ў іх не падмацоўваецца гэтым сацыяльным чыннікам ідэйныя матывы, то ім, вядома,
гэты крок вельмі цяжкі пераходу на беларускую мову. Я перакладаў калісьці артыкул адзін украінскі пра мову без істэрык. Там даваліся пункты пра адраджэнне, пра вяртанне сферы ўжытку украінскай мовы. Там адзін з пунктаў ён гучаў так: асяроддзе важнейшае за кантэнт. Можна, вядома, назапасіць вялікую колькасць кантэнту, кніжак, відэа, аўдыо, але калі няма з кім пагаварыць, няма кола, то гэта ўсё выглядае і адбываецца штучна. Нейкай мовай людзі карыстаюцца пастольку, паколькі яна прынята ў пэўным коле. А больш строга кажучы, ёсць больш строгія сітуацыі, паколькі ў гэтым коле не прызнаюць іншыя мовы. Гэта я адчуў падчас вандровак у некаторыя краіны. Напрыклад, я не ведаю іспанскай мовы, мне было цяжка ў тых краінах. Вядома, пэўныя людзі ведалі англійскую, а адпаведна, калі я не ведаў іспанскую, мне было цяжка. І я адчуў, што вось калі існуе моўны бар'ер, то гэта як бы і зарука існавання пэўнай мовы. Яна існуе самастойна, яна прынята ў пэўным коле, на пэўным месцы, і гэтым самым яна жыве. Нават калі яна займае вельмі малую частку. Гэта ўсё я кажу не для таго, каб сказаць: ну і нармальна тое, што, маўляў, людзі гавораць па-руску і так склаўся лёс. Давайце ад іх адчэпімся. Не, я кажу гэта для таго, каб паказаць, што адпаведна да такога ж стану мусім вяртацца і мы. Да стану, калі ў нас ёсць сваё асяроддзе. Нас пазбавілі свайго асяроддзя. Дакладней кажучы, нам не далі стварыць сваё асяроддзе ў гарадах. Сваё асяроддзе нашай мовы ёсць дагэтуль і ў вёсках, хаця некаторым гэта непрымальна. Яны саромеюцца таго, што вось беларускую мову лічаць вясковай і трэба ўсімі сродкамі паказаць, што гэта не так. Але на гэту сітуацыю можна паглядзець з іншага боку. Калі вам кажуць, што беларуская мова захавалася ў вёсках, то ваш акцэнт увагі мусіць быць не на слове вёска, а на слове захавалася. Калі вам сапраўды каштоўная беларуская мова. Магчыма, для многіх гэта будзе дзівам вялікім, але і беларускія школы, якія выкладаюць прадметы па-беларуску, яны таксама захаваліся ў многіх вёсках. І калі мы як сенсацыю бачым, што ў горадзе такім і такім адкрыўся клас ці адкрылася школа на беларускай мове, то вы ведаеце, напрыклад, што вось дагэтуль ёсць шмат школ на беларускай мове ў вёсках, якія не трэба нанова адкрываць. А потым мы шкадуем яшчэ, калі яны зачыняюцца. А яшчэ ёсць такія выпадкі, калі расказваюць людзі з тых мясцін, што мясцовыя жыхары, якія хочуць, каб іх дзеці навучаліся па-руску, яны возяць іх у суседнія мясціны, дзе ёсць рускія школы, уяўляеце? А вось у нас наадварот атрымліваецца. У нас такое патрабаванне. Давайце ў крокавай даступнасці адкрыем школу, каб нам не ездзіць. Альбо давайце збяром подпісы сярод суседзяў нашага дома, каб адкрыўся беларускі клас, чыста набяром подпісаў, так? А потым аказваецца, што гэтым суседзям беларуская мова яна так, пастолькі паколькі, і потым стандарт навучання падае, таму што там беларуская мова ў навучанні не так і шмат, таму што настаўнік ці дырэктар ігнаруе, а бацькі, адпаведна, не змагаюцца, таму што яны падтрымалі вас подпісам, але ўласнага жадання, ўласнай ініцыятывы ў іх не было. Адпаведна, матывацыя ў іх была зусім іншая. Чыста эвалюцыйна вялікія гарады, яны ўзнікаюць з малых вёсак. Таму што выхадцы з вёсак з'язджаюцца разам у пэўны пункт, і потым гэта ўсё пашыраецца і расце. Каб нейкі горад набыў нейкае моўнае аблічча, то павінны асяроддзі, якія гавораць на гэтай мове, канцэнтравацца ў гарадах. У нас яны не канцэнтруюцца. У нас, як я апісваў раней, не далі людзям з вёсак стварыць свае асяроддзі. Іх рассеялі, іх асімілявалі. Таму выхадам, шляхам росту для развіцця беларускай мовы, для сферы яе ўжывання, гэта якраз такі такое калектыўнае яе ўжыванне, стварэнне свайго асяроддзя, стварэнне сваіх сацыяльных практык. Бо калі гэтая катэгорыя беларусаў, якая ад пачатку гаварыла па-руску і працягвае гаварыць па-руску, яна бачыць, што гаварэнне па-беларуску гэта плён адзінак такіх, адзіночак, то яно лічыць гэта нейкай такой абстракцыяй, субкультурай, сільная лічыць. Яна не бачыць гэтай сувязі тых
першых беларусаў, якія гаварылі па-беларуску, і тых, якія з рускай мовы перайшлі на беларускую. Яны лічаць, што ўсё ад пачатку было рускамоўным, і тут людзі ўзялі з нейкіх кніжак, вычыталі, навучыліся і сталі такімі. То бок, па праўдзе, сэнс адраджэння беларушчыны і адраджэння беларускага народу у тым, каб вярнуцца да свайго першапачатковага стану. Першапачатковага, захаванага, здаровага, умоўным і культурным сэнсе стану. Гэта стан, пры якім людзі з нараджэння гавораць па-беларуску, бо іх атачаюць суседзі, якія гавораць па-беларуску, бо тата і мама іх выхавала па-беларуску, бо ў школе гаварылі па-беларуску і гэтак далей. На працы, на службе. Калі людзі пачнуць бачыць, што гэта вынікае з цэлага, якім яно, з чаго яно і пачыналася ўласна, і дзе яно і захоўваецца цэлым уласна, то тады у іх узнікне разуменне натуральнасці. Адсюль ёсць яшчэ адна важная выснова, што людзі, якія могуць паказаць натуральнасць, гэта ёсць сярод нас. Гэта людзі з той катэгорыі першапачатковых беларускамоўных, якія перайшлі на рускую. Пад уціскам нейкім, пад умовамі ганьбы, сораму і да таго падобнае. Гэта нашы бацькі, гэта нашы дзяды. Мы можам іх разгаварыць, мы можам іх падбадзёрыць, заахвоціць. Яны могуць узгадаць, што гаварылі па-беларуску ў сваім асяроддзі, у сваёй мясціне. Яны могуць узгадаць, што гаварылі па-беларуску ў сваёй школе, рабіць сустрэчы аднакласнікаў, з якімі будуць гаварыць па-беларуску. Бо так некалі і было. Гэтыя людзі захоўваюць гэтую памяць. І больш таго, яны гавораць па-беларуску, яны ўмеюць гаварыць па-беларуску, таму што выхоўваліся на ёй як на першай мове, і для іх гэта была мовай камфорту, проста першым сродкам зносінаў. Яны могуць паказаць людзям, што мы гаварылі па-беларуску, таму што проста гэта была наша прыродная мова, наш прыродны сродак зносін. Для чаго яшчэ важна разумець гэтую карціну з 4 рознымі пазіцыямі? Важна гэта разумець для таго, каб больш плённа і эфектыўна аднаўляць ужыванне беларускай мовы і вывучаць яе больш эфектыўна. Таму што многія зараз вывучаюць беларускую мову нібыта як перакладчыкі. Яны вучацца, як перакладаць з рускай на беларускую, і шмат у чым робяць гэта вельмі разнастайнымі чынамі, якія між сабой не стасуюцца, супярэчаць, выклікаюць узаемныя спрэчкі, і часам гэта вельмі такія адыёзныя набывае формы, калі нехта стварае ажно сваю асобную моўную норму, таму што яна найлепшая, таму што яна найпрыгажэйшая, але па разуменню ў грамадстве гэта не спрыяе, па разуменню між карыстальнікамі. Гэтыя эксперыменты яны ў асноўным робяцца тымі, для каго руская мова першая, і хто не адчувае беларускай мовы як родную прамым сэнсе слова. Яны не арыентуюцца на той калектыў, на тую супольнасць, для якой беларуская мова была першай. Пра гэтую супольнасць я расказваў. І калі тая супольнасць, для якой беларуская мова была першай, яна чуе гэтыя эксперыменты, яна не заўжды можа іх успрыняць, не заўжды можа іх прыняць арганічна. Бо яна бачыць у гэтым нейкае малпаванне, блазнаванне. Адпаведна, гэта перашкаджае ім гаварыць самім, вяртацца да практык гаварэння, якімі яны валодалі ад пачатку. То бок, няхай нават надышлі самыя спрыяльныя часы, уявім, пра якіх можна свабодна размаўляць па-беларуску, і ніхто табе не пачне казаць, што ты там з вёскі, што ты там нейкія фашысты да таго падобнае. Але сама атмасфера, у якой тваю форму мовы, тваю моўную норму альбо тваю разнавіднасць мовы не прызнаюць і кажуць: ой, гэта нейкая савецкая, гэта нейкая сапсаваная мова, і пачынаюць казаць на нечым створаным нанова, штучным, яно адваблівае, яно замінае гаварыць. Бо ў рэальнасці, нават калі вы гаворыце з чалавекам на яго роднай мове, але гаворыце неякасна, незразумела, выклікаеце ў яго дыскамфорт, перапытванне і да таго падобнае,
то ён хутчэй пяройдзе на іншую мову, бо гэта як бы для мэт камунікацыі, для мэт непасрэдных зносінаў будзе больш эфектыўна. Я з гэтым неаднаразова сутыкаўся на тых жа вандроўках. Калі я спрабую гаварыць з мясцовым на яго мове, на іх мове, мове іх народу, але ўзнікае нейкі затык, і яны пераходзяць на іншую. То бок гэтыя пытанні, моўныя нормы, проста таго, як людзі гаварылі па сапраўднасці, яны наўпрост звязаны з жыццём мовы, з яе існаваннем. Это не чыста тэарэтычныя пытанні, таму што ёсць людзі, для якіх родная мова, як першая мова іх у жыцці, яна звязана з канкрэтнай формай. І, адпаведна, на канкрэтнай форме імі лягчэй размаўляць. І тут важна не толькі такі псіхалагічны камфорт, ідэйны камфорт у тым, каб людзі маглі сабе дазволіць гаварыць проста па факце на ёй, а ў тым, каб яны мелі агульны сродак зносін. Проста каб яны мелі плаўнае камунікаванне, якое ідзе без перабояў. Бо для тых, хто мову не вывучаў на аснове іншай, гэта зарука камфорту. Гэта зарука яе роднасці ў прамым сэнсе слова. Ну і такі момант у сувязі з гэтым усім. Чым жа з'яўляюцца ініцыятывы па адраджэнні беларускай мовы, напрыклад, той жа закон аб мове, адзіная дзяржаўная мова? У першую чаргу гэта накіравана на інтарэсы тых, хто гаварыў па-беларуску ад пачатку і хто хоча гаварыць на ёй далей. Па-другое, гэта накіравана на тое, каб беларуская мова адрадзілася сярод усяго беларускага народа. Інтарэсы беларусаў, якія гавораць па-беларуску, якія гаварылі па-беларуску ад пачатку, павінны у Беларусі выконвацца, датрымлівацца. І гэта найважнейшае, найпрыярытэтнейшае. Праграма «Максімум» – гэта вярнуць беларускую форму, беларускасць беларускаму народу. Зрабіць так, каб ён адрадзіўся, каб аднавіў свой здаровы стан. Гэта значыць, каб чалавек, напрыклад, прыязджае з-за межы і чуе беларускую мову, для яго ўсё нармальна. А не так, як, напрыклад, цяпер прыязджае і думае, а я чакаў, што тут хоць крышачку гавораць па-беларуску, а тут ледзь магу пачуць. З першай задачы вынікае і другая. Калі мы здолеем захаваць тое, што ёсць, то мы здолеем і пашырыцца. Калі гучаць заклікі аб тым, што трэба вярнуць адзіную дзяржаўную беларускую мову, то гэта якраз такі накіравана на тое, каб былі прыняты меры па выратаванні гэтага гаротнага стану беларускай мовы, калі яна ўжо занепадае. Тут ставяцца мэты вярнуць здаровы стан беларускаму народу, спыніць занепаданне, спыніць смерць беларускай мовы. Бо мы ведаем, што ад пачатку гэта ўласцівасць беларусаў, і ніхто ад гэтага не адмаўляўся. Яна была і застаецца характэрнай і неад'емнай уласцівасцю беларускага народа. Увогуле гэтыя працэсы асіміляцыйныя, каланізацыйныя, такія глыбокія карані пусцілі, што вось людзі свядома адсейваюць, адфільтроўваюць калівы беларушчыны, беларускасці і не пускаюць яго ў сваё поле зроку, і потым проста беларускае ўсё робіцца ў іх на мяжы статыстычнай хібнасці, і яны яго абнуляюць. Таму яны і кажуць, усё тут па-руску, а беларускага тут няма. То бок гэта іх чыста статыстычныя механізмы. Механізмы апрацоўкі інфармацыі, скажам так. І бывае цікава ім растлумачыць тое, што беларуская мова ўжывае, вось такім прыкладам цікавым. Напрыклад, спытаеш іх, што такое трасянка? Трасянка – это сумесь беларускай і рускай мовы. У гэтай сумесі можа быць там 50 на 50, альбо 70 беларускай, 30 рускай, альбо 80 беларускай і 20 рускай, альбо 95 беларускай і 5 рускай. А ты бачыш, што дзе 95, там ужо і 100 блізка. Альбо можна з іншага боку зайсці і спытаць. Вось уяві, што ёсць нейкі чалавек у Беларусі, які жыве ў вёсцы і не ведае рускай мовы, і не вучыўся ў рускай школе, і не чытаў рускіх газет. На якой ён мове будзе размаўляць? І тут адказ у яго ўзнікае відавочна. На беларускай. Вядома, можа ўзнікнуць і пратэст, маўляў, але ж гэта вясковае, але ж гэта калгаснае. Але тым не менш, ты ж сам бачыш, што калі адняць гэты момант уплыву, застаецца ў чыстым выглядзе што? Застаецца беларуская мова. І так
такія людзі з этого мысленного эксперыменту, якія звязаны з рэальнасцю. Гэтыя людзі і тварылі беларускія школы, беларускія тэатры на пачатку 20-го стагоддзя. Яны тварылі беларускія арганізацыі. Яны размаўлялі на сваёй мясцовай мове, яны тварылі сваё беларускае жыццё. А потым з гэтых арганізацый яны вылучалі дэлегатаў на з'езд, і гэты з'езд абвяшчаў новую краіну, адроджаную краіну. Але тут мы ўжо пераходзім крышку ў палітыку. Тым не менш сутнасць зразумелая. Беларуская мова – гэта прыродная мова, і застаюцца жывыя людзі, яны яшчэ ёсць, якія на ёй размаўляюць, альбо, прынамсі, тыя, якія на ёй размаўлялі і могуць узнавіць гаварэнне па-беларуску. І клопат пра беларускую мову зараз – это клопат у першую чаргу пра гэтых жывых людзей. І мы мусім мець гэта ўсё на ўвазе для таго, каб захоўваць сферу ўжывання беларускай мовы, захоўваць асяроддзе гэтых людзей, дапамагаць ім у іх інтарэсах. А таксама гэта важна у тым, каб у пытаннях лінгвістычных мы таксама не вельмі дапускалі вялікіх крайнасцяў, якія маглі б перашкодзіць сапраўдным носьбітам, прыроджаным носьбітам гаварыць па-беларуску так, як яны прывыклі, і так, як яны вучыліся у тых школах, якія і дагэтуль ёсць. Вось, думаю, пакуль усё. Дзякуй за ўвагу. З вамі быў Віталь Станішэўскі.